Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ну, як лічыце, я ўрачыста апрануты? Дякуй. А то і дзядуля сказаў, што сёння трэба быць у святочных строях, бо запланавана сустрэча з зоркамі. Ой, прывітанне ўсім. О, Янка, салют. О, Топа, які ты прыгожы. Дякуй. Ты таксама нядрэнна выглядаеш. Ну, я старалася. Амаль цэлы дзень сукенкі да ўпрыгажэння прымярала. Дзядуля ж папярэдзіў, што ў нас сёння сустрэча з зоркамі. Толькі я не разумею, якая розніца зоркам, у што мы будзем апрануты? І я не разумею. Зоркі ж на небе. І наўрад ці яны ўбачаць, як мы выглядаем. Слухай, Яночка, а хто пакойчык так святочна ўпрыгожыў? Не я. І не я. Цікавая справа. Быццам хтосьці рыхтаваўся да прыходу гасцей. Але мы, здаецца, нікога не чакаем. Стоп! Топа! Я зразумела! Што ты зразумела, Яна? Дзядуля сказаў, што сёння мы сустрэнемся з зоркамі. Так? Так. Значыць, і пакойчык ён упрыгожыў, бо да нас у госці прыйдуць зоркі. Ого! Якія зоркі? Сапраўдныя? О, тыя, што на небе? Напэўна. Думаеш, гэта магчыма? Не ведаю. Янка, успомни, мы з Коскай чыталі пра нябесныя зоркі. Яны толькі з зямлі здаюцца невялікімі ззяючымі кропачкамі. Так, а на самой справе яны вялізныя. У наш пакойчык ні адна зорка, нават самая маленькая, дакладна не уціснецца. Слухай, Янка, а яшчэ вось што я успомніў. Наша сонца таксама зорка. Правильно! А яно не толькі вельмі вялікае, а яшчэ і гарачае. Ой, таму яго ніяк нельга запрашаць у госці. Калі проста загараць летам без ахоўных сродкаў, можна атрымаць сур'ёзны апёк. Ой, а што ж будзе, калі апынуцца сонцам у адным пакоі? Не. Дзядуля ніколі не запросіць да нас небяспечных гасцей. Значыць, ён гаварыў не пра нябесныя зоркі. А якія яны яшчэ бываюць? Ну, якія? Зараз падумаю. Яночка, і ты падумай. Добра. Во, я ўспомніла. Яшчэ бываюць марскія зоркі. Сапраўды, пра іх мы таксама чыталі. Толькі яны жывуць у вадзе. І на сушу ім нельга выходзіць. Так што наш пакойчык для прыёму марскіх зорак трэба было не ўпрыгожваць, а запаўняць вадой. Значыць, і не марскіх зорак мы чакаем. Ой, вось нам дзядуля загадку загадаў. А дзе ён сам? Можа, пажартаваў з намі пра зоркі, а сам увогуле не прыйдзе. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля. Салют. Своечасова вы з'явіліся. Бо мы ўжо збіраліся на вас пакрыўдзіцца. Ой-ой-очки, з чаго гэта? З таго, што вы, напэўна, над намі пажартавалі. Ага. Сказали святочна апрануцца, бо до нас завітаюць зоркі. А ніякіх зорак няма. Ды ёсць, кветочки мои. Ты дзе? Яны што, нябачныя? Маленькие мои, яшчэ як бачныя, разумныя, прыгожыя, час ад часу гарэзлівыя і непаслухмяныя. Зорачкі сёння, гэта вы.
Мы? І не толькі вы, і Рыся, і Буслік, вы ўсе узыходзячыя зоркі тэлебачання. І я віншую вас са святам. Почекайте, з яким? З нашим агульным, з днём работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі, сябры, які адзначаецца менавіта сёння. Ой, як приємно. Дякую, дядулечка. Дык і вас со святом, дядуля. Ви ж так само телеведучі. Ды і усіх наших колег, які працюють у кадрах. Ми щиро віншуємо з днем телебачення. А вось тут ты крыху памылілася, зорачка моя. Сёння трэба віншаваць не толькі тых, каго гледачы бачаць у кадры. О, правильно. Сёння свята і аўтараў, якія пишуть І сценарії. рэжысёраў, і аператараў, якія здымаюць праграмы. А яшчэ гукарэжысёраў, без якіх ніхто нас не пачуў бы, монтажёраў, якія складаюць усе праграмы. Мастакоў, якія робяць прыгожымі нас і ўсё вакол нас. І мы яшчэ не пералічылі многа-многа людзей розных прафесій, якія працуюць за кадрам і без якіх не было б тэлебачання. Поверьте, сябры, телебачення – гэта цэлы свет. Вялікі, вельмі цікавы і разнастайны. А я ведаю, каго яшчэ абавязкова трэба павіншаваць сённяшнім святам. Так. Вас, наши любимые гледачы. Малайчына Яначка, паважаныя сябры, маленькія і дарослыя, мы так рады кожны дзень сустракацца з вами. Калі б вас не было, для каго б мы ўсе працавалі? Так што з днём тэлебачання. Пажадаем, каб вам заўсёды цікава было уключаць тэлевізор. І крыху шкада было выключаць. А зараз ад нашага монтажёра для ўсіх вас святочны салют. Ой! Ну што, свята святам, а мы працягваем працаваць для вас, сябры. І з задавальненнем уключаем вельмі цікавы мультфільм. Правильно, зорачкі мае. Сябры, сядайце зручней, казка пачынаецца. Ой. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Яшчэ раз віншуем са святам усіх работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. Калі хтосьці з вашых родных мае дачыненне да гэтага свята, абавязкова павіншуйце яго. А потым бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі і адпраўляйцеся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.
качаня.